Это дом мой, я в нем обитаю. Бездомного осудили за несанкционированное пикетование. Вон, пустые дома, иди и живи в них. Силовики стигматизуют людей с досвидом бездомности. Ну, все равно это человек. Нема кому больше кормить бездомных. Вітаю, гэта Кацярына і з вамі праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Тут мы размаўляем пра праваабаронцаў і ўразлівыя групы. І сённяшняя тэма – гэта бяздомныя беларусі. За што бяздомныя трапляюць у месцы зняволення? Як яны там прымусова працуюць? Як людзі, якія сядзелі па палітычных матывах, сустракалі бяздомных? Як сілавікі ставяцца да бяздомных? Як яны рэпрэсавалі тых, хто бяздомным дапамагаў? І якія ў бяздомных вершы? Пра гэта сёння і даведаемся, бо меншае, што мы можам зрабіць, гэта ведаць пра досвед людзей, якія жывуць побач з намі. Перш за ўсё мы размаўляем з праваабаронцай «Вясны» Янай. І нашу з ёй размову будзем ілюстраваць іншымі прыкладамі і размовамі. Напрыклад, словамі былога палітвязня, які сустракаў бяздомнага падчас зняволення, з актывісткай ініцыятывы, якая дапамагала бяздомным, і потым за гэта іх рэпрэсавалі. І таксама пачуем галасы саміх бяздомных. Слухаем. Вітаю, Яна. Прывітанне. Яна, я ведаю, што ты можаш распавесці пра бездомных, асабліва ў новых умовах. Умовы пасля 2020 года – гэта тое, як зняволеныя па палітычных матывах сутыкаліся з бездомнымі, і бездомных выкарыстоўвалі сілавікі як метад ціску. Як гэта адбываецца? Ну, гэта практыка, яна пачалася яшчэ задоўга да 2020-га, то бок сілавікі такім чынам спрабавалі ціснуць на палітычных арыштантаў. Мне здаецца, што такім чынам сілавікі стыгматызуюць людзей з досведам бяздомнасці, якія трапляюць у зняволенне менавіта дзеля таго, каб пагоршыць умовы для астатніх людзей. А агулам па апошніх сведчаннях, вось не толькі там у 2020 годзе, а ўжо вось там і больш новыя ў 2023 года, то бок там некалькі месяцаў таму, былі арыштанты, якія вось адбывалі свой тэрмін у Ічуна Крэсціна па палітычных матывах. Яны распавядалі, што звычайна сілавікі спецыяльна затрымліваюць бездомных на вуліцах менавіта дзеля таго, каб змясціць іх у палітычныя камеры. То бок гэта адбываецца адмыслова, іх, ну, то бок ёсць такі, скажам так, спіс людзей, якіх звычайна затрымліваюць, вось, бо па сведчаннях былых арыштантаў яны заўсёды называюць адны і тыя ж імёны, ну, часцей за ўсё. Вось. І гэтых людзей адмыслова затрымліваюць і змяшчаюць да палітычных. Бывае, што ў камеры па два такіх чалавекі, бывае, што і па аднаму. Вось, але, ну, агулам палітычныя арыштанты, яны звычайна вельмі добра ставяцца да такіх людзей і спрабуюць стварыць для іх раўныя звычайныя прыемныя умовы ўтрымання, каб не дыскрымінаваць іх. Вось, але, ну, наколькі вось нам распавядаюць, некалькі год таму гэтых людзей адпраўлялі на пражарку, умоўна кажучы, то бок іх адпраўлялі ў спецыяльныя камеры, дзе іх, ну, адбываліся нейкія дзеянні, каб, скажам так, патравіць блохі ці вшы, вось, і каб ўжо ў камеру яны зайшлі без усякай гэтай жыўнасці. Вось, такіх выпадкаў стала менш вось за апошнія месяцы, то бок нам ніхто не паведамляў пра тое, што вось пражаркі зноў адбываюцца, а недавно гэта возобновілася і пачалі вось зноў іх адпраўляць, не ведаю, нават патравілі ўсе камеры на Акрэсціна ад усякай жыўнасці, што не было ўжо дастаткова доўгі тэрмін. Пра такое распавёў і былы палітзняволены Александр Бабко. Разумею, так як на нас ціснулі іменна на палітычных, там, дзе знаходзіліся палітычныя людзі па палітыкі, то спецыяльна закідвалі туды бездомных людзей. Тыя, каторыя з вашамі, швэўшы і астатнія, іх розныя балезні былі, іх спецом кідалі. І многіх із іх прыходзілось, знімалі яны адзежу адразу, мы заставлялі, каб акуратна яны ішлі ў прыбіральню, знімалі ўсю сябе адзежу, вымываліся, складалі сваю адзежу у пакеты, якія мы далі, і іх аддавалі, так, як мы кажам, на пражарку ментам, то есть пад тэмпературай іх адзежу.
і каб голыя яны не хадзілі, прыходзілася давалі, у нас былі на абшчыке вешы, таксама ім давалі чыстыя вешы, яны перапраналіся. А гэта голас аднаго бяздомнага з Мінску. Выпіваю я не столько из-за этого, сколько из-за того, чтобы согреться. Потому что как-то, ну, расслабиться, кровь уже не так, как в молодости. А так рюмочку выпью, чувствую, что нормально. Бездомных не выводзяць у душ, роўна як і палітычных зняволеных, палітычных арыштантаў. І, ну, яны прыязджаюць у розным стане, у іх бывае розны псіхалагічны стан. Вось некаторыя яшчэ пасля алкагольнага ап'янення прыязджаюць. Вось, і былыя арыштанты распавядаюць, што у тых людзей, у якіх ёсць пэўныя праблемы з псіхічным здароўем, яны могуць буяніць. Вось, ці, ну, у іх здараюцца, яны пачынаюць крычаць, альбо нават некаторыя біцца, вось, і тады вырашаецца ўже, там, звертаюцца палітычныя арыштанты да дзяжурных, каб некія дзеянні прадпрыняць, вось, і іх могуць перамясціць, напрыклад, у іншую камеру. А наколькі я ведаю, апошнім часам бездомныя, якім патрэбная медыцынская дапамога, якія актыўна яе просяць у дзяжурных, ім не выклікаюць ні хуткую дапамогу, ім не аказваюць, не выклікаюць лекара мясцовага турэмнага. Іх проста пераводзяць у карцэр. А карцэр – гэта такое маленечкае памяшканне, дзе ў тым ліку ўтрымліваюцца палітычныя арыштанты. Іх просто змяшчаюць у іншыя умовы і пры гэтым нічога не робяць, каб, я не ведаю, дапамагчы гэтаму чалавеку. І вось з такога недаўняга і вельмі жудаснага – гэта тое, што мужчына трапіў у гэты карцэр разам вось, з палітычнымі арыштантамі, і у яго была вельмі вялікая рана на назе. То бок там не было скуры і не было, ну, то бок там было ўсё садрана да касці, і яно пачало гніць. І ў яго, ну, то бок у яго быў бінт, які не мяняўся, можа, цягам некалькі месяцаў, то бок ён ужо быў брудны, вось, і з гэтым усім, што там адбывалася на гэтай назе, палітычныя арыштанты яму дапамаглі, то бок прамылі гэтую рану, прасілі, каб ён нічога там яе не трогаў, бінт не накладваў, проста каб гэтая рана была вось, так скажам, у чыстым паветры, ў гэтай камеры, вось, і калі звярнуліся да дзяжурных, сказалі, што вось яму трэба хуткая дапамога, бо, ну, відавочна, што з гэтай нагой ўжо нічога добра не будзе, на што я адказалі, што тыпу, ай, тыпу, яму не болячы, гэта ж вось ён і ўсё будзе добра, тыпу. А у выніку, наколькі вось чалавек, які гэта бачыў, ён сказаў, што хутчэй за ўсё гэту ногу альбо ўжо ампутавалі, альбо трэба было б хутка ампутаваць, бо там было, ну, то бок, ўжо настолькі ўсё дрэнна з гэтай ногой. А ў аднаго здарыўся інфаркт, і пра гэты інфаркт даведаліся ўжо толькі пасля, як ён адбыўся, пасля таго, як у чалавека, я не ведаю, там, пры якіх умовах яму ўсё ж такі выклікалі гэту хуткую, але па факце хуткая дапамога прыехала ўжо пасля таго, як гэта адбылося. Яго завезлі ў лякарню, і праз 2-3 дні яго зноў павернулі на акрэсціна, каб ён адбываў свой тэрмін. Январ, февраль, март. Я на вакзале жыў, автовакзал, железнодорожны вакзал, пад'ездах. Ну і очень сильно прастыў. Бездомныя шмат, хто з іх спецыяльна ідуць у магазінах, крадуць на определённую суму, ну, што-небудзь, і каб папасці ў тюрму на зіму. Бо яны знаходзіліся ў той момант у цепле, наедзеныя, накормлятыя, як ўсе палітычныя рабілі, вымытыя, і адзежу таксама давалі сваю, бо прыходзілася іх і адзець. А за што бездомныя трапляюць у месцы зняволення, у ІЧУ і ЦИП? Звычайна іх адпраўляюць альбо за дробнае хуліганства, альбо за непадпарадкаванне, альбо за распіцце алкагольных напіткаў. Вось, гэта такая звычайная артыкулы, па якіх іх затрымліваюць. Вось, і, ну, как бы, і зразумела на досведзе палітычных арыштантаў, што пратаколы складаюцца па надуманых прычынах, то бок там не абавязкова, я не ведаю, хуліганіць, не абавязкова крычаць і чапляцца да людзей, каб атрымаць пратакол. Вось, то бок, калі ўжо у сілавікоў ёсць загад,
каб затрымаць пэўных людзей, яны проста складаюць пратаколы, а там ужо сведчанні іншых супрацоўнікаў, яны будуць проста прыдуманыя імі на судзе. Саша яго звалі, а прозвішча не памятаю. Ну, ён так скітаўся, дзе куды там па стопцам у асноўным. І ён, каб мусра яму прыносілі сахар, ежу, чай, сала таксама, ён пісаў на сябе, ой, запамятаў, як гэта слова. Ну, прызнаваўся, што ўкраў там велосіпед ці што-небудзь і пісаў ім. То есть мусра як будто потом хваляцца, што яны раскрылі, а такія, як гэты Саша, просто пісалі, пішуць людзі. Агулам атрымліваецца з твайго расповеду, што сілавікі да бездомных ставяцца дрэнна, бесчалавечна, не паважаюць іх годнасць, хоць гэта людзі, а менавіта палітычныя зняволеныя, ну, палітычныя арыштанты, арыштанты па палітычных матывах, да іх ставяцца з павагай. Адкуль гэта ідзе? Тут трэба яшчэ разумець кантэкст, што ёсць такая звычайная думка, што вось як добра ў Беларусі, там няма бездомных. Ну, але трэба разумець, што бездомныя ёсць, проста ўлады беларускія спрабуюць рознымі спосабамі іх схаваць, вось, пры гэтым не вырашаючы праблему з бездомнымі. То бок яны не прымаюць пэўныя нейкія меры, каб дапамагчы гэтым людзям, каб аказаць ім у тым ліку медыцынскую дапамогу альбо іншую сацыяльную. І ў выніку атрымліваецца так, што ў Беларусі існавалі, я спадзяюся, што яшчэ існуюць пэўныя ініцыятывы, якія дапамагалі бездомным, і за гэтую дапамогу іх пераследавалі сілавікі. То бок можна было б падумаць, што ўлады павінны быць удзячнымі такім ініцыятывам за тое, што яны фактычна робяць за іх іх справу, але чамусьці гэта таксама лічыцца чымсьці дрэнным, і вось іх за гэта проста пераследуюць, таксама і затрымлівалі, адпраўлялі на суткі. Вось. І таму да іх ставяцца так асабліва дрэнна, бо у нас у, ну, не толькі ў Беларусі, а агулам, гэта такая вельмі ўразлівая група, якую заўсёды стыгматызуюць. Да, і нават тое, што яны закідваюць як дадатковы ціск, як некае пакаранне ў камеру да палітычных, это ўжо стыгматызацыя, бо гэта типу паглядзіце, вось чалавек, ты мяне ведаю, брудны з вуліцы, цяпер будзе жыць з вамі, і вось гэта для вас пакаранне. Пры гэтым гэтым людзям яны не хочуць дапамагаць, яны не хочуць звяртаць увагу на тое, што гэта пэўная праблема ў тым ліку дзяржавы, а палітычныя арыштанты, ну, звычайна вельмі адукаваныя людзі, якія маюць эмпатыю. Вось, і я ніколі не чула ад былых арыштантаў, каб яны дрэнна да гэтага ставіліся, каб яны ўспрымалі гэта як нейкае пакаранне. Яны наадварот спрабавалі дапамагчы, там казалі, як чым там карыстацца, давалі мыла якое і так там у дэфіцыце. Вось, каб яны ў тым ліку памыліся. Да, вось згадаем словы Александра Бабко, які сутыкнуўся з бездомным, і вось што ён казаў. Я тоже лічу, што гэта людзі і што гэта, ну, все равно добрый человек, и то есть, ну, просто выбрал стан своего життя, такие выборы его был. Ну, все равно это человек. Вон, деревни Ивановки, пустые дома, иди и живи в них. Так, дорогой мой, во-первых, их надо вначале починить, почему я свою. Дроба заготовить на зиму, колодец очистить надо. Я же один не в состоянии это сделать, и денег у меня нету. Это уже, говорит, твои проблемы. Лично мы даем тебе добро, ну, бывшие колхозные дома. Ну, когда для колхозников, бывшие колхозные дома. Говорит, пожалуйста, иди живи. Я говорю, ну, понятно, ну, приду, ну, я же не в силах, у меня еще здоровье, руки отморожены. Это мне там, прежним делом, надо колодец почистить, потому что он запущенный. Потому что без воды не обойдешься, сами понимаете. Второе, надо будет печку отремонтировать, потому что дымит. Это любой, когда долго не топишь, печка рассыхается. И, во-первых, дрова надо заготовить. А это уже надо через это, как она. В общем, контора ей, как его, ой, забыл, как эта контора называется. Теплоснабжение там. В общем, дорого. Моей пенсии не хватит. И вот так вот вопросы мои решением и закончились. Яна ўзгадала рэпрэсію ў дачыненні да актывістаў, якія дапамагалі бяздомным. Больш пра гэта зараз распавядзе Марына.
Я была ўдзельніцай ініцыятывы «Ежа за мест бомбы» ў Мінску. Гэта была ініцыятыва, якая на працягу больш чым 15 год дапамагала бездомным. Актывісты прыходзілі ў выходныя ў тры кропкі ў горадзе ў Мінску, куды таксама прыходзілі бездомныя, і там была раздача ежы і у тым ліку сродкаў першай неабходнасці, нейкай вопраткі, сродкаў гігіены і гэтак далей. А чаму ініцыятыва перастала існаваць? Варта знаць, што гэта ініцыятыва міжнародная ўвогуле. Ініцыятыва, яна дагэтуль існуе ў розных краінах, але ў Беларусі актывісты заўсёды былі пад ціскам рэпрэсій. Гэтыя рэпрэсіі абвастраліся ў перыяды розных палітычных дзеянняў, да прыкладу перад выбарамі якім-небудзь. Ці я памятаю, у 2014 годзе даволі актыўны быў ціск на актывістаў праз тое, што Беларусь прымала тады еўрапейскі чэмпіянат па хакеі, міжнародны чэмпіянат па хакеі. І, канешне, уладам вельмі незручна, што на вуліцах знаходзяцца людзі без сталага месца жыхарства, і гэта значыць, што яны нібыта так вось выглядаюць не вельмі добра на фоне чыстых вуліц. І таму ўлады заўсёды імкнуліся схаваць такіх людзей. Часам гэта былі не толькі прэвентыўныя затрыманні, але самі бездомныя распавядалі пра тое, што іх напярэдадні збіралі і адвозілі на саджалі на электрычку ці суправаджалі на электрычцы і адвозілі ў розныя рэгіёны, каб яны там пабылі некалькі дзён і не былі бачныя на вуліцах Мінска. Асабліва гэта вось тычыцца тых перыядаў, калі праходзілі нейкія вялікія падзеі, тыпу там прыезд якой-небудзь дэлегацыі, ці вось гэты чэмпіянат па хакеі, ці нешта такога кшталту. А актывістаў рэпрэсавалі? Ну так, актывістаў рэпрэсавалі штогод. І, напэўна, не адзін раз за год. Самымі, напэўна, такімі рэпрэсіўнымі можна адзначыць 2014 якраз і 2017 год, тады, калі быў дэкрэт прыняты аб дармаедах так званы. І тады вельмі актыўна рэпрэсавалі актывістаў, таму што разумелі, што гэта актыўныя людзі, якія ў свой вольны час прыходзяць пакарміць іншых людзей, і таму гэта значыць, што гэта неабыякавыя людзі, і так як ініцыятыва заўсёды пазіцыянавалася як палітычная ініцыятыва, таму што важным было менавіта тое, што актывісты хацелі паказаць, што тыя людзі, якія знаходзяцца без сацыяльнай падтрымкі дзяржавы, існуюць, і вось яны тут, і вось яны побач, і ўлада замест таго, каб накіроўваць сродкі на іх падтрымку, накіроўвае гэтыя сродкі на ўзбраенне і на падтрымку сілавога апарата. Ну і варта адзначыць, што ініцыятыва ў Мінску існавала і падчас 20-го году, і нават падчас 21-го году, хаця гэта было даволі складана, і менавіта ўжо ў 20-21 годзе стала амаль немагчыма прыходзіць спакойна на кропкі раздачаў, таму што там ужо чакалі супрацоўнікі міліцыі, актывістаў брутальна затрымлівалі, разам з рондалямі затрымлівалі і не давалі проста нават раздаць тую ежу, якая была прыгатавана, затрымлівалі бездомных у тым ліку, і напэўна такім масавым было гэта напрыканцы 20-го года, калі затрымалі ўсіх удзельнікаў у двух кропках і у тым ліку таксама бездомных затрымалі. Вось, і было складана знайсці людзей, які б не пабаяліся зноў пайсці на наступныя выходныя раздаваць. І потым ініцыятыва некаторы час існавала ў такім паўпадпольным варыянце, калі проста максімальна хутка стараліся раздаць ежу, таму што мы разумелі, што, ну, звычайна гэта былі такія бутерброды ці нешта такога, ну, зусім простае, што можна даволі хутка раздаць. Гэта не вялікія рондалі, якія патрабуюць і высілкаў, і каб і давесці іх, і каб і час, каб раздаць гэтую ежу. Вось, і гэта было менавіта для таго, там, каб пазбегнуць затрыманняў. І мы разумелі, што ўжо шмат гадоў людзі прызвычаіліся прыходзіць у прызначаны час, у прызначаны месца, каб атрымаць тую невялічку дапамогу ў выглядзе ежы ці вопраткі, і што на нас яны маглі разлічваць у адрозненне ад дзяржавы.
ініцыятыва абвясціла аб завяршэнні сваёй дзейнасці ў Мінску напрыканцы 21 года. З той пары там няма каму больш карміць бездомных. Ведаю, што ў бездомных ёсць, іх таксама адпраўляюць на прымусовую працу. Як гэта адбываецца? Звычайна, людзей з досведам бездомнасці могуць утрымліваць у ізалятарах па некалькі месяцаў. І звычайна за ўтрыманне ў ізалятары ты павінен плаціць, здаецца, паўбазавай велічыні за дзень. І атрымліваецца, што ў гэтых людзей няма грошай, каб плаціць, і ў выніку іх адпраўляюць на прымусовыя працы, на сметнікі, там, дзе перапрацоўка смецця. Агулам гэта таксама прымусовая праца, бо іх проста прымусова вывозяць мэтанакіравана на аўтобусах на працу ад раніцы, потым іх вяртаюць. Вось, і гэтыя людзі, ну, як могуць, канешне, карыстаюцца гэтай магчымасцю, бо ў тым ліку, каб там яны могуць нават паесці, вось як распавядалі былыя арыштанты, што яны могуць там знайсці ежу, нейкае пэўнае адзенне на тым сметніку, але агулам гэта ўсё ж такі прымусовая праца, і той факт, што людзей могуць утрымліваць там па некалькі месяцаў, гэта таксама дрэнна, бо умовы ўсё ж такі не спрыяюць нейкім наступствам ці нейкім будучым дзеяннем гэтых людзей. Вось, і я вось на прыкладзе Александра Кутаса, былога палітвязня, якраз вось ён быў такім, як гэта, пераможцам па колькасці дзён, які ён правёў запар у ізалятары, бо яго там утрымлівалі каля, здаецца, 100 сутак ці больш. Вось, і а ў выніку потым яго перазатрымалі ўжо па крымінальнай справе. І што цікава, што ён, мне здаецца, што мы не ведаем больш такіх выпадкаў, калі бездомнага судзілі за несанкцыянаванае пікетаванне. Вось, гэта, ну, то бок, звычайна, вось за дробнае хуліганства, ці там за непадпарадкаванне, а яго заўсёды судзілі за менавіта несанкцыянаванае пікетаванне, бо ён там, умоўна кажучы, стаяў, прасіў грошы з нейкімі такімі плакатамі, якія супрацоўнікі міліцыі расцэньвалі як менавіта там пікет. Як адбываліся суды над Кутасам? Праз тое, што ён заўсёды пікетаваў на Каменнай Горцы у Менску, да, яго судзілі заўсёды ў Фрунзенскім раёне Мінску. І ён часта трапляў да Марыі Ерохінай, гэта такая сумнавядомая суддзя Фрунзенскага раёна, і вось ён вельмі любіў трапляць да яе як да суддзі. Звычайна, адміністрацыйныя справы над бездомнымі разглядаюцца, ну, не толькі над бездомнымі, а гэта як так званымі бытавікамі, да, там каго за аліменты судзяць, там, не ведаю, каго там за хуліганку ці яшчэ штосьці. Такіх людзей судзяць звычайна за некалькі хвілінаў. То бок у іх няма адвакатаў, там суддзя проста хутка распавядзе пра іх правы, прачытае пратакол, скажа, што чалавек вінаваты, і там ужо выносіць сваё рашэнне. І вось, ну, над Кутасам яна, звычайна, яго, канешне, ўжо ведала, бо столькі разоў яго там судзілі. І аднойчы Марыя Ерохіна спытала ў Кутаса, типу, вам усё зразумела, типу, вы прызнаеце сваю віну? А він сказаў, ну як для такой красоткі не прызнаць? Ну, то бок, там былі такія нейкія ўжо вельмі смешныя рэчы, праз тое, што вось ён там часта ўжо трапляў на гэты суд, але суды, да, звычайна, па некалькі хвілінаў яна проста чытае, пытае, ён такі, да, да, всё. І там 15 сутак. І вось, то бок, так, суды праходзяць хутка, а крымінальная справа яго разглядалася ўжо, мне здаецца, што за некалькі пасяджэнняў, і ён першы чалавек, гэта Александр Кутас, якога асудзілі па крымінальным артыкуле 342.2, калі я не памыляюся, гэта за неаднаразовае пікетаванне. Супраць яго ўзбудзілі крымінальную справу менавіта за тое, што цягам аднаго года ён здзейсніў несанкцыянаванае пікетаванне больш за тры разы. І гэта цяпер з апошніх такіх зменаў у крымінальным кодэксе, гэта ўжо пераследуецца крымінальна. І таму ён першы чалавек, якога судзілі па гэтым артыкуле. Ён увогуле не распаўсюджаны, па ім судзілі там толькі літаральна некалькі чалавек. Вось, і ён стаў першым. І у яго не было адваката,
Вось, і там з большасці пералічвалі толькі ягоны жыццёвы досвід, вось, колькі разоў ён там прыцягваўся да крымінальнай адказнасці, а ён там правёў у месцах пазбаўлення волі больш за 20 гадоў. Вось, і таму, звычайна, канешне, незразумела, як і чаму была ўзбуджана такая крымінальная справа. Гэта вельмі дзіўная рэч, і я лічу, што яна павінна проста, гэты артыкул павінны быць выключаны з крымінальнага кодэкса, бо ён, канешне, выкарыстоўваецца супраць палітычных зняволеных. Вось, таму Александр Кутас і быў ім прызнаны, бо фактычна гэта такі палітычны пераслед, бо ў адміністрацыйных справах, то бок, было бачна, што ёсць менавіта палітычныя матывы у гэтых. Таму сам суд праходзіў у Фрунзенскім таксама раёне. Ён быў у клетцы, ну, таму зразумела, што для яго, што ён не першы раз гэта ўсё праходзіў, таму ён паводзіў сябе спакойна, скажам так. Вось, мне здаецца, там было 23 пасяджэнні. Вось, і там ўжо на другі ці трэці дзень ўжо быў агучаны прысуд. Але агулам трэба разумець, што ў яго няма грошай на адваката, адваката ў яго не было. Вось, і таму суд быў, канешне, адкрыты, але ніхто пра гэта не ведаў, і ў яго няма ні сваякоў, нікога, вось, і таму гэта дастаткова сумна. Мне здаецца, што ён нават не разумеў, за што яго судзяць, бо, ну, зразумела, калі ты здзейсніў злачынства, і ты разумееш, што вось ёсць злачынства, ёсць за гэта адказнасць. А тут ты, як звычайна, цягам ўжо шмат гадоў сядзеў з гэтымі плакатамі, а цяпер фактычна за тое, што ты ўжо адбыў за іх арышты, цябе фактычна за гэта ж зноў судзяць толькі па крымінальнай справе. Як сумна. Сумна. Але ён ужо адбыў свой тэрмін, выйшаў, і вось нядаўна з'явіўся супермілае відэа ў ТікТоку. Мінчук зняў Александра Кутаса з некімі маленькімі жывёламі, я не памятаю, хто там быў, да, як ён ездзіў у метро, іх там гладзіць, вось, і ён калісьці распавядаў, што супрацоўнікі міліцыі кожны раз, калі яго арыштоўваюць, забіраюць гэтых жывёлінак сабе і яму ўжо потым не аддаюць. І ён заўсёды сумаваў. Вось, бо ён з імі жыў, часам ён іх прадаваў. Але, ну, фактычна, вось, гэта было тое, што яго так супакойвала, і вось ён заўсёды з імі быў, ездзіў. Я не ведаю, дзе ён іх браў, але вось фактычна кожны раз супрацоўнікі забіралі і яму ўжо больш не вярталі пасля арышту. Боже, я зараз заплачу. А ён яшчэ і вершы піша. Верш Александра Кутаса мы знайшлі на прасторах інтэрнэта. Паслухаем яго. Зімні вечар, вокруг цішина. Город Минск, весь покрытый рекламой. Малолетки стоят у ларьков, обнимая подруг и немного чуть пьяные. Мимо них проходя, я иду свой подвал. Это дом мой, я в нем обитаю. Стекловато, покрыто тряпьем. Телогрейка, грейка, мое одеяло. Бочки – это мой стол. Трубы – это мой стул. Тусклый скрет, да его мне хватает. Тут я ем, тут с отцом говорю. И Господь на нужду не порой отвечает. Трудно, трудно мне жить. Окружает нужда. Каждый день. А порой даже ночью сидит у меня дьявол, кричит во тьму, возвращаясь ко мне, будет ли все. Вось пасля затрымання Насты Лойкі ў 2022 годзе яе затрымалі і некалькі сутак запар яе ўтрымлівалі ў Ічуна Крэсціна, перазатрымліваючы кожны раз па новай адміністрацыйнай справе. І ўжо там праз некаторы час праваабаронцам стала вядома, што за што яе закінулі без курткі ў прагулачны дворык. Вось, тады ўжо было холадна, то бок гэта ўжо быў канец восені ці пачатак зімы. Было дастаткова холадна, і нас тут закінулі на некалькі гадзінаў у гэты прагулачны дворык фактычна за тое, што яна хацела напісаць скаргу за тое, што тых людзей, якія вывозяць на гэтую прымусовую працу на перапрацоўку смецця, іх таксама ўтрымлівалі на марозе некалькі гадзінаў. Вось, яна палічыла гэта недапушчальным, гэта парушэнне іх правоў. Яна пра гэта абвесціла, хацела напісаць скаргу, за што адзін з супрацоўнікаў Крэсціна сказаў ёй, што калі ты так думаеш, што ты сама цяпер праз гэта пройдзеш, і адправіў яе на некалькі гадзінаў, фактычна таксама на холад.
Я на такое пытанне, адкуль у цябе з'явілася цікавасць да лёсаў бездомных і адкуль гэта паўстае? Фактычна, тут у мяне такая проста прага да справядлівасці, да адстойвання правоў чалавека, агулам любога чалавека. І вось яшчэ там, напэўна, з 2019 года я так пачала актыўна ўсім цікавіцца, і ўжо ў 2020 годзе я так стала, пачала валанцёрыць, а потым і працаваць у вясне. Вось, і таму усе гэтыя гісторыі, яны вельмі балюча адгукаюцца ўва мне, і калі ты глядзіш на несправядлівасць, я вельмі эмпатычны, я нават не вельмі, а гіперэмпатычны чалавек, і я не магу праходзіць міма нейкай несправядлівасці, да, там пэўных нейкіх дзеянняў, якія не адпавядаюць маім каштоўнасцям, маім прынцыпам, і таму я лічу, што адзін чалавек, канешне, не можа выратаваць увесь свет, але заўсёды можна паспрабаваць выратаваць хаця б асобнага чалавека. І я думаю, што менавіта з такіх непалітычных, скажам так, нейкіх звычайных праблемаў, на якія не звяртаюцца, не звяртаюць увагу ні частка грамадства, ні ўлады, да, то бок, вось, менавіта, напрыклад, праблемы з людзьмі з досведам бездомнасці. Вось з гэтага пачынаецца вось увесь гэты ком несправядлівасці і дзеянняў улады. То бок, фактычна, рэжым Лукашэнкі ад пачатку набіваў сваю, там, скажам так, руку, да, на бездомных, на тых ініцыятывах, якія ім дапамагаюць, на асуджаных па наркатычных артыкулах. І вось з гэтага ўсё пачынаецца, і ўжо потым у гэтую варонку трапляюць і палітычныя зняволеныя, і то бок, агулам, калі так паглядзець, то безумоўна, для палітычных ствараюцца нейкія такія пэўныя спецыяльныя ўмовы, але гэтыя ўмовы былі яшчэ задоўга да 2020 года, і ўся гэта сістэма, да, ўся гэта практыка распрацоўвалася цягам вельмі доўгага часу, менавіта на розных уразлівых групах. І вось гэта ўсё нас прывяло да таго, што мы цяпер маем ўжо з палітычнымі зняволенымі. Вось, і таму трэба разумець, што нам трэба вызваляць не толькі палітычных зняволеных, не толькі барацца за тое, каб яны ўсе выйшлі на волю, да, там аднавілі сваё здароўе, а і за тое, каб агулам змянілася ўся сістэма і закон пачаў працаваць не супраць нейкіх уразлівых групаў, а за тое, каб іх не дыскрымінаваць і дапамагаць ім. Вось, і таму я і мае калегі, каляжанкі, якімі маленькімі крокамі спрабуем змяніць такую велізарную праблему, у тым ліку дапамагаючы ўсім разлівым групам, вось, і паралельна яшчэ дапамагаючы палітычным зняволеным. Дзякуй табе за расповед. Дзякуй табе. І дзякуй за запрашэнне. На гэтым наш падкаст сканчаецца. Дзякуй усім за ўвагу да тэмы бездомных, бо меншае, што мы можам зрабіць, гэта ведаць пра досвед людзей, якія жывуць побач з намі. Падпісвайцеся на наш падкаст «Вясна прыйдзе», каб атрымліваць паведамленні пра новыя выпускі. І падзеліцеся гэтым выпускам са сваімі сябрамі. Тэма бездомных у Беларусі, я ўпэўнена, вельмі важная. І таму добра, калі пра яе будзе ведаць як мага больш людзей. А на гэтым я з вамі развітваюся. З вамі была Кацярына, бывайце!